Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму змейстер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну, найперш хочу выбачыцца за невялічкую затрымку, тэхнічнае непаразуменне. Бачыце, справа ў тым, што раскідала нас усіх, а вот вятры, якія дуюць над акіянамі, марамі, раскідваюць інтэрнэт у розныя бакі і робяць такія памехі, перашкоды, тому что наша спікерка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка, юрыстка Ганна Маціеўская, прывітанне, Ганна, долучаецца до нас з-за акіяну, і наша адвакатка Марыя Колесава-Гудзіліна долучаецца не з-за акіяну, але таксама з суседняй краіны. Ось бачыце, так, дзеля того, каб абмеркаваць важныя пытанні, мы сабраліся разам. Дарэчы, я адразу папярэжу, у Марыі, на жаль, абмежаваны час, яна выйдзе трошачку раней з нашага стрыма, ну, бо вельмі важна. Таму, не губляючы час, Марыя, прывітанне, а то я загаварыўся, не павітаўся. Давайте, ведаеце, што мы тут запланавалі шмат розных важных тэмаў абмеркаваць, але давайте пачнем з той, якую наш крэатыўны СММшчык вынес у загаловак да гэтага стрыма, а яна сапраўды ёсць, мы яе і планавалі абмеркаваць, але яна вельмі узбудзіла наших гледачоў, і, напрыклад, адразу першы каментар. В заголовке ФСБшный вкид, чтоб не делали паспорт люди, пугают, чтоб к Лукашенке бежали, каялись и в мясные штурмы шли с синим паспортом, а не на дворец с красным. Вот такая вот ситуация. Так адрэагаваў Владимир Кісляк, наш самы баявы каментатор. Але вось ўсё ж таки, калі кажам пра пашпарт новай Беларусі, ну не з пустога ж месца, дзяўчаты, вы закінулі і прапанавалі абмеркаваць гэтую тэму. Што не так? У чым небяспека? Адкуль яна можа ўзяцца? Таму што ніхто не хавае, што на дадзеным этапе, на дадзены момант гэта сувенірная кніжачка. Ну якую небяспеку сувенір можа каму прынесці? Ганна. Мне здаецца, Мария хотела нечто выказать. Мария. Я просто, да, слухайте, я коротко скажу, потом карцей. По-перше, поважаныя гледачі, не мы вызначаем назву эфиров, хутчэй за ўсё яны нам не падабаюцца, гэтыя назвы, і не адражаюць суці того, про тое, што мы кажам. Гэта першае. Вось. Другое, я, конечно, дзякую вялікі зміцер, што вы назвали рэчы сваімі імёнамі, а не нас заставили іх называць сваімі імёнамі. Но я таксама раю гледачам паглядзець апошні пост на партизанке в телеграм-канале. Калі вы не подписаны, то подпишитеся, калі ласка, на партизанку, і вы там прачытаеце. Але пра гэта больш падрабязней, конечно, мы можам казаць толькі пра тое, што адбываецца на практыке. І мы зараз на практыке бачым праблему, з якой сутыкнуліся некаторыя людзі. І чаму гэта небяспечна? Вось, передаю слово Ганне. Добра, тады слухайте, я хотела, можа, пачаць з таго, каб зацытаваць Владимира. Владимир не насамрэч у нейкай ступені ўсё ж таки не... Я згодна з ім. Сапраўды можна паехаць на кавёр да Лукашэнкі. У тым сэнсе юрыдычным, што у дадзеным кейсе сапраўды пачалася справа, якая тычыцца пазбаўлення чалавека міжнароднай аховы. Гэта пазначае для шмат каго з беларусаў пазбаўлення магчымасці, каб застацца легальна ў Польшчы. Магчыма, гэта толькі пачатак працэдуры. Магчыма, што гэта яшчэ ўдасца адкруціць. Але тое, што трэба перадусім разумець, што у Польшцы насамрэч гэта не новая тэма. І было ўжо шмат сказана на тэму таго, як выкарыстоўваць, ці ўвогуле можна выкарыстоўваць сімвалічныя дакументы, бо ў Польшчы нават ёсць часам старонкі, можна пабачыць. Вось, а чым адрозніваецца, напрыклад, пашпарт новай Беларусі ад так званага там нейкага выглядаючага як студэнцкі, напрыклад, білет, ці, напрыклад, і нейкая іншага дакументу, сэнс у тым, які можна заказаць нават па інтэрнэту, і гэта нават можа вызываць у людзей пытанне, напрыклад, а чаму, калі можна па інтэрнэту гэта заказаць, то чаму я не магу заказаць пашпарт новай Беларусі? І перадусім я хочу сказаць, пашпарт новай Беларусі можна заказаць, і можна яго мець дома, і можна таксама яго паказваць, не ведаю, сваім друзьям ці знаёмым.
каб просто, напрыклад, сабе неяк прылучыць да нейкай групы людзей, якія лічаць, што гэта важна. Мне нават асабліва з пункту гледжання, напрыклад, майго стаўлення да самого пашпарта Новай Беларусі па-чалавечы ён мне блізкі, так, з пункту гледжання нейкай еднасці, кам'юніці і так далей. Але з пункту гледжання юрыдычнага на гэтым скончваецца магчымасці выкарыстання пашпарта Новай Беларусі прынамсі на сёння. Магчыма, сітуацыя зменіцца ў будучыні. Але то, што тычыцца сённяшняй сітуацыі, у Польшчы забаронена карыстацца гэтым увогуле ўсімі сімвалічнымі дакументамі. Як можна пабачыць нават у нас у Фейсбуку і на канале партызанкі, мы раім не карыстацца гэтым. Чаму? Таму што ў Польшчы не забаронена мець сімвалічны дакумент, але ў Польшчы забаронена карыстацца гэтым сімвалічным дакументам. Праблема ў тым, што таксама камунікацыйна, мне здаецца, не ўсе зразумелі, так што з гэтым рабіць. Тым больш, што пабліку з'яўляецца гісторыя, калі хтосьці у пашпарт, мне здаецца, в Новай Беларусі, калі я добра памятаю, паставіў візу. Хтосьці паляцеў раянам і прад'явіў гэты дакумент, калі садзіўся менавіта ў самалёт, так? І ў людзей можа здарацца ўражанне, што гэты дакумент можна выкарыстоўваць. Чаму такое ўражанне здараецца? Таму што ўжо ёсць нейкія кейсы. Людзі таксама чуюць, што дакумент дапамагае ў вырашэнні пытання легалізацыі. І калі асабліва ты не з'яўляешся юрыстам, так, у шмат у каго гэта можа вызываць ўражанне, што гэтым дакументам можна карыстацца. Альбо карыстацца па прынцыпе, а вось пракаціць. А калі не пракаціць, ну тады ж мне проста ж адмовяць, правда, ў прыняцці гэтага дакументу, і трэба будзе нешта іншае прынесці. Праблема ў тым, што нават не трэба чакаць на тое, ці пракаціць, ці не, бо ўжо сам факт, што мы прад'яўляем гэты дакумент, нават калі ў нас яго прынялі, і я ж скажу нават больш, Зміцер, у дадзеным гэтым кейсе нават выдалі ВНЖ, а ўжо потым пачалі праверку па факце. Таму тут яшчэ больш цікавая сітуацыя, бо калі, магчыма, бы яшчэ адмовілі ў прыняцці гэтага дакументу. Ганочка, распавядзі з самого пачатку гэтую гісторыю, таму што ёсць тых, хто дакладна не глядзеў гэты кейс, спачатку што адбылося проста. Конечно, так, звярнуўся чалавек, які паказаў менавіта сваё пісьмо аб тым, што у дачыненні да яго пачынаецца працэдура пазбаўлення міжнароднай аховы, так? І гэты чалавек сам адразу прызнаўся, але ў пісьме таксама нема сумневаў, таму што орган піша пра дадатковыя пытанні, і чалавек сам сказаў, што ён пры абмене плястыку скарыстаўся менавіта пашпартам Новай Беларусі. Пытанне навошта, тым больш, што ў працэдуры міжнароднай аховы гэта не з'яўляецца крытэрыем, абавязкам. І ўвогуле ў Польшчы, шчыра кажучы, у легалізацыйных працэдурах няма патрэбы выкарыстання пашпарту Новай Беларусі, таму што увогуле легалізацыйныя пытанні вырашаюцца абсалютна без яго і іншымі метадамі. Ну і у дачыненні да гэтага чалавека менавіта пачалася справа пазбаўлення яго міжнароднай аховы. І сярод гэтых пытанняў, якія яму прад'яўлены, былі менавіта пытанні кшталту такога: распавядзіце, калі, пры якіх абставінах вы атрымалі дакумент, вось менавіта пашпарт Новай Беларусі, так? Я нават дапускаю, што там указаны номер невялічкі, таму гэта па сутнасці паказвае, што гэта пашпарт Новай Беларусі, шмат нулёў, а мы ведаем, што яшчэ не шмат дакументаў было выдадзена. Я нават дапускаю тое, што сотруднікі менавіта польскай міграцыі маглі нават не зразумець, што гэта за дакумент, што паказвае тое, што яму выдалі ВНЖ, і што магло запусціць логіку менавіта ў дадзеным выпадку. Гэта тое, што чалавек паказвае дакумент, прад'яўлены яму дзяржавай, і таму першае, што яны маглі падумаць насамрэч, гэта тое, што чалавек з'ездзіў у Беларусь. Але тое, што вісіць менавіта патэнцыйна ў гэтым кейсе, гэта не тое, што можна адбіць, што чалавек не ездзіў у Беларусь.
А тое, што цяпер на менавіта государственным узроўні зафіксавана, што чалавек менавіта скарыстаўся сімвалічным дакументам. І тое, што ляжыць у гэтым кейсе на сённяшні момант як рэальная рызыка, гэта тое, што ў Польшчы забаронена карыстацца менавіта такімі сімвалічнымі дакументамі. Таму што гэта пазначае, што чалавек выкарыстоўвае яго, выдаючы за аўтэнтычны беларускі пашпарт. І нават калі чалавеку удасца, умоўна кажучы, адбіць тое, што ён не быў у Беларусі, так, і можа казацца, што на гэтым усё. Насамрэч, гэта рэальная рызыка, якое вісіць узбуджэнне крымінальнай справы. І праблема не ў самой крымінальнай справе, можна сказаць, ну добра, можна там адсядзець, хаця якраз такі ў гэтым выпадку нават няма абмежавання волі. Тут толькі пазбаўленне волі, ну хіба што суд палічыць так званыя завясы, то бок, што не будзе прымяняць умоўна да чалавека менавіта гэтую кару, так, пазбаўлення волі. Пытанне тут проста ў тым, што нават калі гэты крымінальны кейс будзе мець месца, то гэта яшчэ дадатковыя абставіны, каб чалавек менавіта мог патэнцыйна быць пазбаўлены міжнароднай аховы. Вы, магчыма, нават чулі, што і мы кажам уже колькі год насамрэч у эфірах Еўрарадыё сапраўды, што пагаршаецца міграцыйная палітыка, што ёсць менавіта, што глядзяць нават ужо цяпер на адміністрацыйныя кейсы. Магчыма, вы ўжо чулі пра тое, што адмовілі в грамадзянстве чалавеку, які меў проста адміністрацыйны штраф. Менавіта, калі добра памятаю, за неўплату білета ці паркоўкі, так? І калі мы кажам вось пра такія крымінальныя рэчы, то гэта патэнцыйна не толькі ўзровень проста крыміналкі, так? Гэта ўзровень дадатковай яшчэ нацыянальнай бяспекі, так? Ці пагрозы аб'ясным парядку. Вось. Марыя, я вот акурат такі да вас і хацеў звярнуцца, і хацеў абмеркаваць вот гэты момант з улікам того, што у вас мало часу, таму вы і сваю рэпліку і на маю там как бы адкажыце. Вось глядзіце, узгаданы нами уже Владимир Кісляк піша: чалавек гэты сам вінаваты, органы правільна зрабілі, ён здзейсніў злачынства. Слухайте, ну паўсюль жа ж вядома, паўсюль агучваецца, што гэта сімвалічны дакумент, што ён не прызнаны ніводнай краінай, гэта не хаваецца, гэта агучваецца. І вот чалавек, я не ведаю, што там у яго ў галаве спрацавала, пайшоў і гэты дакумент некаму там прад'явіў, аддаў яго на візу там ці яшчэ што-нибудь, а вінаваты атрымліваюцца хто? Ціхановская? Мы з вами за тое, што не праінфармавалі там ці яшчэ хто-небудзь, а не вот гэтыя людзі, якія ведаючы, што это сімвалічны дакумент, зараз сунуць яго куды не попадзе. Ой, какая интересная у вас риторика, Змитер. Мы ж не будем victim-blamingом заниматься. Как бы у нас есть человек, який набыває пашпорт Нової Білорусі, який має назву пашпорт Нової Білорусі. На ньому не написано сувенір пашпорт Нової Білорусі і гэтак далей. Гэта пытанне камунікацыі. Тое, што чалавек не зразумел, меня так научили, значит, не так ему как бы патлумачылі, што ён можа з гэтым рабіць. Я ведаю, што некаторыя з тых, хто мае дачыненне да гэтага пашпарта, зараз сумнеецца, што ёсць такой чалавек, што он існуе ўвогуле. Дык вось, даражэнькі, які зараз глядзіце гэты эфір, гэты чалавек існуе, і ў яго ёсць праблемы. І калі вы считаете его эфемерным нейкім, то гэта не так. Трэба дапамагчы. І я лічу, што здесь праблема усіх разам, насамрэч. Трэба проста камунікацыю так строіць, што нельга несці гэта ў дзяржаўныя органы. Вось і все. Гэта калі мы увесь час бачым, што можна, я праехал, я показал на Ренэйре свой пашпарт. Я вам напоминаю, Змитер, я думаю, что вы летали Ренэйром, як яны глядзяць этот пашпарт. Яны его просто беруць, каб сверить, что у вас назва билета вашего імя супадае с вашим пашпартом. И час от часу яны могут запытаться про ВНЖ. Вось. Ну, я не знаю, гэта можно рассказать Лесли Кнайфу Новожилову, которого не пустили по официальным литовским документу подроже на Ryanair. Так, ёсць такие пытанні. Ну, калі у тебя не пашпарт, так у него же проездной документ. У него не пашпарт Новой Беларуси, он же, может, по пашпарту Новой Беларуси. До речи, его бы пустили на этот самолет. Никто не ведает.
Але гэта пытанне было пра тое, у чым праблема і чья гэта віна. Я лічу, што здесь нельга казаць, што віна, напрыклад, Ціхановскай, альбо ее кабінета, альбо этого пашпарта органа, который выдает гэты пашпарт. Просто пытанне, тут увогуле няма чаго шукаць вообще вінаватых. Трэба зрабіць просто высновы з гэтага. Выснова такая, што трэба людзям патлумачыць яшчэ раз, што з гэтым пашпартам можна рабіць зараз, а што нельга, і якія крокі робяцца наперад. А калі мы кажам, што вось гэта дакумент легалізацыйны, значит, праблема в камунікацыі. Я лічу так, все праблемы ў жыцці з таго, што людзі не размаўляюць адзін з адным. Таму, я лічу, што мы никого тут не можем обвинаватить, и даже этого человека не можем обвинаватить, тому что такой нарратив, тому что стоит реклама на Фейсбуке, и гэтак далей. То есть ён бачыць тое, што бачыць. Кожны, я думаю, што камунікацыйшчыкі, якія вельмі там именитые книжки выдают их и так далее в офисах, яны могут как-то подредактировать эту коммуникацию. Я не ведаю, гэта не моя праца, ни я, ни Ганна не працуем ни на офис Светланы Тихановской, ни на Латушка, ни на какие-то. Я просто сбоку, звонку кажу, что для меня гэта невідавочная коммуникация была, что я не могу это принести, например, у литовскую миграционную службу. Но я, конечно же, туда не понесу, вось. Але гэта невідавочна. Каб гэта было відавочна, то есть мы бачым, што ёсць праблема, трэба ее вырашаць. Ганна, што ты на гэты конт думаеш? Абсолютно. І з пункту гледжання бяспекі і ввогуле комфорту, мне здаецца, усіх сторонак, бо зразумела, што для самого проекта гэта не плюс такія гісторыі, так? З пункту гледжання чалавека гэта ўвогуле трагедыя, так? І я абсолютно пагаджаюся з тым, што гэта пытанне выключна камунікацыі, зразумела, што ёсць усіх свае выклікі і так далей, але гэта нават з пункту гледжання, вось калі паглядзець нават старонкі сімвалічных дакументаў, так, якія ёсць. Там заўжды пішацца пра тое, што гэта сімвалічны дакумент. Можна без праблемаў дабавіць нейкую камунікацыю на этапе. Я б увогуле, калі б я прадстаўляла бы інтарэс гэтага праекту, я б увогуле спецыяльны дысклеймер прапісвала бы менавіта падчас пакупкі гэтага білету. То бок да таго, як чалавек фізычна атрымае гэты дакумент, альбо пасля... бо гэта лепш, Марыя разумее чаму, але нават калі ўжо пасля пакупкі, так, то каб менавіта чалавек дастаў гэтай інфармацыі, каб яна не была схаваная дзесьці, ведаеце, як у нас там хаваюць часам за рэгламентамі, у якіх неведама, у якіх пунктах нешта будзе. Гэта, канешне, павінна быць відавочна для людзей. Таму што не праблема паінфармаваць, калі напрыклад, так здарыцца, што нейкая краіна прызнае гэты пашпарт, так, тады можна паведаміць пра тое, што вось у гэтай краіне можна яго выкарыстоўваць у якасці, напрыклад, афіцыйнага дакумента пашпарту. Вось, я думаю, што вось гэтая лінія паміж тым, каб мець гэты пашпарт і ім карыстацца, яна абсалютна незразумелая для людзей. Гэта самая важная выснова, што можна мець гэты пашпарт. Крыху як па аналогіі з некаторымі іншымі крымінальнымі злачынствамі. Вось, можна мець, але нельга распрастраняць, так? Вось тут такая ж логіка. Зараз будзе сумам загаловак пашпартам Беларусі як нацыянальная... Не падказвай, всё. Вось, але карыстацца ім нельга, так? То бок і гэта павінна быць паўсюль распаўсюджана. Калі гэты дакумент, і гэта можа быць добры стейтмент палітычна, дапамагае ў вырашэнні пытання легалізацыі, бо, напрыклад, там дзесьці штосьці падпушвае, так, то гэта, на жаль, нельга так камунікаваць, на маю думку, проста простым людзям, так, таму што для іх гэта стварае, канешне, абсалютна іншае ўражанне. Вось. Мне просто жаль гэтага чалавека. Зміцер, вы мне прабачце, но просто жалко гэтага чалавека, тому што ён тое, што ёсць. А я лічу, што з гэтым можна штосьці зрабіць. Усё-таки ёсць такія праблемы, якія можна вырашыць. Даже калі просто взяцца зараз і нечым дапамагчы. Напрыклад, офіс мог бы дапамагчы тым, чтобы напісаць, што ён лічыць з гэтым пашпартам. Аплаціць юридические услуги. Напрыклад, да.
Добра, я тут з вами сапраўды згодны, тому что вот яшчэ раз лішні раз нагадаць, вот як вельмі так кампактна сфармулявала Ганна, что можна мець, але нельга карыстацца, лішні раз можна. Хотя, конечно, я ў сваёй практыкі не один раз сутыкаўся з тым, что 10 раз у эфиры скажешь, вот толькі не рабіце вот гэта, а потым знойдуцца ўсё адно тыя, хто зробяць такія вочы і скажуць: а мы не чулі, а мы не ведалі. Тому как бы, але у дадзенай сітуацыі тут я з Марыяй таксама згодны, что ну так склалася, чалавек потрапіў у гэтую сітуацыю, трэба не показывать пальцам, казаць сам вінаваты, а сапраўды дапамагчы. Ну склалася, да, наступны раз так не зробіць і іншым раскажа, что так не трэба рабіць. Часу не шмат, я хацеў бы яшчэ одну тэму з вами закрануць. Тэма таксама такая скандальная. Это выборы ў координацыйную раду. Ой, Зміцер, давайте вы уже я пойду, а вы гэта абмяркуйце, потому что гэта надолго. Давайте я хутка скажу, что хотела, и пойду. Ну давай, вот так. Вот давай, ты бачишь, с такой темы важной соскакивая. Не, просто я вам написала уже, что я на гэты конт думаю, и я просто не хочу. Ганна написала, а людям рассказать. Ладно, давай, говори, что хочешь. Уходи от ответа. Короче, слушайте, Змитер, вы же знаете, я тут отказываю в нашем с вами эфире за позитивные новины, да? Да. То есть ты мне пришла рассказать, калі ўсё ж таки музыканты одного вядомага гурта прыйдут до нас у эфир. Ну, я не ведаю, прыйдуць ли, але что, мы не хаваем. Группа Би-2 выпускае новый альбом, калі ласка, на всех платформах будет 13 сакавіка. Вось, і там много класных песен, якія з майго пункту гледжання таксама вельмі актуальны для беларусаў. А таксама у красавіку мы приезжаем в Польшу, вось, і запрашаем на концерты. Все, что я хотела сказать, Змитер. То бок назвать дату, калі музыканты группы Би-2 прыйдуць у студыю? А у студию я не ведаю, это не ко мне. Я за юридичную частку отказываю. Ты наш агент там в этом коллективе, так что... Не, вы тут такое не кажите. Я не ведаю, потому что мы в Варшаве, на жаль, у гэтым разом не будет концертов, будет концерт во Вроцлаве, в Лоди, в Кракове, в Гданьске. До речі, Лодь – это близко до Варшавы, наколькі я памятаю, я не сильно разбираюсь. Гадзіна на техніку ці на автобусе. Мы подумаем, Змитер, мы подумаем. Да. Але запрашаем, калі ласка, приходите на концерты группы Би-2, будзе вельмі цікава. Калі ласка, не пропустите новый альбом. Вот. Дякую вялікі. Ну ладно, Марыя, тады мы с тобой развітваемся. Марыя Колесова-Гудзіліна бяжыць па справах, а мы зараз вот яна яшчэ пакуль не адключылася, я скажу: Ганна, я не здарма казаў слова агенты і агентура. Зараз мы про это поговорим. Давай про агентаў і агентуру, але ў звязку з выбарамі ў координацыйную раду. Ведаеш, у нас на мінулым ці на пазамінулым тыдні была такое ў студыі размова з ужо абранай кіраўнічкай выбарчай камісіі Аленай Прыходзька, і я спытаўся: ну маюць жа ж права галасаваць усе тыя, хто мае беларускі пашпарт, незалежна ад таго, дзе яны знаходзяцца, за мяжой ці ў Беларусі. І вось, скажем так, спадар Вальфович вырашае там сваіх людзей увесці ў координацыйную раду. Тут кансервы, якія ёсць за мяжой, да прыкладу, складаюцца, збіраюцца ў нейкую там спіс свой, фармуюць. Адтуль у пэўны момант там гоняць две вайсковыя часткі прагаласаваць, і вот вам, калі ласачка, у нас целая 5-я, 6-я, 7-я, сколько заўгодна пры жаданні калонаў можа быць у складзе гэтай координацыйнай радзе. Скажы мне, як юрыстка, як это можна пазбегнуць? А ў той жа час і не абмежаваць права на выяўленне свайго выбару. Ну, перадусім, выбарчая камісія за гэта не адказвае, бо выбарчая камісія дзейнічае ў межах палажэння, так? Не, я Алену Прыходзьку узгадаў толькі з нагоды таго, што мы з ёй таксама гэтае пытанне, ну, как бы уздымалі.
Але гэта трэба, вы ведаеце, падзяліць, хто як бы за гэта адказны, так? Выбарчая камісія толькі следуе менавіта тым актам, якія прыняла сама каардынацыйная рада, так? І таму хто можа пра гэта думаць, вырашаць і так далей, гэта сама каардынацыйная рада. У актуальным складзе, альбо ўжо ў наступным складзе, таму што, ну, вось у нас як бы гэта такі часам яго называюць протапарламент, whatever, так? Ну і, канешне, тут пытанне, ну вось, ведаеце, сёння такі выпуск абмяркоўваем важныя праекты з часам не вельмі удалай выкананнем, так? І вось тут дзесьці аналогія да папярэдняй тэмы ў гэтым сэнсе, што сам жа праект каардынацыйнай рады, калі мы паглядзім на яго з 2020 году, гэта быў адзін праект, так, і для якога мабілізацыя менавіта і падтрымка, можа так, падтрымка грамадзян, яшчэ тады не было такой класычнай выбарчай сістэмы, гэта было вельмі важна, так. На сённяшні момант і быў зусім іншы функцыянал той каардынацыйнай рады, так. Сёння ў нас 26 год, і таму з аднаго боку, канешне, калі мы абмяркоўваем, ці каардынацыйная рада патрэбна, мне здаецца, што гэта цікавы праект, так, але пытанне, які ў ім функцыянал, так? І тут я думаю, Зміцер насамрэч пытанне ўсё ж такі ў такім укоры, у тым, што для чаго ўвогуле патрэбна каардынацыйная рада ў 2026 годзе, так? У мяне ёсць, з аднаго боку, я бачу две як бы плоскасці. З аднаго боку, канешне, хочацца паказваць, што каардынацыйная рада гэта прадстаўнічы орган усіх беларусаў, так? Бо з палітычнага пункту гледжання гэта заход добры, так? Ну, бо для прадстаўлення менавіта рэпрэзентацыўнасці, менавіта ў такім дыпламатычным полі, гэта, канешне, добры заход, так? Ці каардынацыйная рада гэты пункт як бы можа рэалізаваць? Ну, тут пытанне перадусім у крымінальнай адказнасці за вось гэтае галасаванне, так, пытанне таксама, колькі людзей сапраўды ў Беларусі галасуюць з Беларусі менавіта ў выбарах каардынацыйную раду. І трэцяе пытанне, ці функцыянал каардынацыйнай рады сапраўды звязаны менавіта з пытаннем Беларусі, так, менавіта ўнутры Беларусі. Альбо другі шлях, так, які патэнцыйна можа не абмяжоўваць выбарчую сістэму, так, як вось вы казалі, але абмяжоўваць функцыянал каардынацыйнай рады. Бо калі каардынацыйная рада, напрыклад, гэта прадстаўнічы орган беларусаў, але за мяжой Беларусі, так, то бок такі больш квазі-дыаспаральны, так, ну то тады сапраўды гэтае, напрыклад, выбарчае права з пункту гледжання крымінальнай адказнасці ў Беларусі, так, з пункту гледжання таксама сувязі з Беларусю і таксама функцыяналу каардынацыйнай рады, так, тады ён лагічна ўпісваецца ў тое, што не абавязкова кагосьці абмяжоўваць у праве голаса, проста права голаса будуць тады мець беларусы, умоўна кажучы, якія за мяжой, так, у якіх, умоўна кажучы, ёсць нейкі від на жыхарства і так далей, і так далей. Каардынацыйная рада на сённяшні момант існуе ў ключы, мы з'яўляемся прадстаўнікамі як бы беларусаў без абмежавання дзе, так? І таму, па сутнасці, такое права павінны мець усе беларусы. Ці гэта можна абмежаваць? У тэорыі так, гэта можна прапісаць неяк у статуце, прадугледзець такія, як бы і ў выбарчых актах прадугледзець, каб былі такія абмежаванні. Пытанне, ці тады каардынацыйная рада будзе прадстаўнічым органам усіх беларусаў. І тут ёсць пытанне тэхнічнай магчымасці абмежавання, як верыфікаваць людзей. Таксама пытанне, ці каардынацыйная рада будзе мець вось гэты шырокі мандат, менавіта прадстаўленне інтарэсаў, калі не глядзець на вынікі выбараў, а проста глядзець з пункту гледжання таго, хто мае права галасаваць, а ўжо другая справа, што людзі не дайшлі, умоўна кажучы, да выбарчых участкаў, то мне здаецца, тут стаіць вялікі выклік перад каардынацыйнай радай, менавіта, каб акрэсліцца, у якім напрамку менавіта людзі ідуць. Я не памятаю, каб менавіта ў актах каардынацыйнай рады былі нейкія забароны ўдзельніцтва, але ці можна прапісаць? Можна, як бы толькі трэба асцярожна, таму што як зусім, так, таму што, ну, потым будзе, канешне, пытанне датычна да таго, ці ў такі орган, які сабе пазіцыянуе як менавіта орган усіх беларусаў, вы ведаеце, ну, сілавік гэта таксама беларус, як бы нават і чалавек,
які падтрымлівае, напрыклад, Лукашэнку, ён таксама беларус, так? Ці гэта, а калі мы кажам, што гэта апазіцыйны нейкі орган, так? Ну то тады мы не можам гэтага права абмяжоўваць, так? Таму мне здаецца, тут пытанне на сённяшні момант гэты кейс, ён добра, мне здаецца, можа падсвятліць таксама выбар каардынацыйнай рады ў тым сэнсе, каго яна прадстаўляе, і ўжо адпаведнасці ад гэтага, каб абапірацца на функцыянал. Бо гэта можа нават быць і вось трэці шлях, які я пісала, то бок прадстаўленне, што гэта апазіцыйны, напрыклад, орган усіх, ці там дэмакратычны орган усіх беларусаў, так? І таму, умоўна кажучы, ён прадстаўляе інтарэсы толькі дэмакратычна настроеных беларусаў, то бок не тых, хто падтрымлівае, умоўна кажучы, Лукашэнку, так? Але гэта ўжо будзе адкідваць менавіта групу тых людзей, гэта ўжо не будзе прадстаўленне інтарэсаў усіх беларусаў. Бо тады у такім органе павінны быць таксама людзі, якія маюць іншыя погляды, нават могуць быць пра лукашэнкаўскія, таму што ў Беларусі у нас таксама палярызацыя менавіта сярод выбарцаў. Ну так, да, с аднаго боку, але гэта мы говорим у такім ідэальным варыянце, калі б мы, скажем, гэта былі выбары у краіне, у дзяржаўную інстытут, палату прадстаўнікоў, там ці інакш это будзе называцца. Але вот калі сапраўды так, і мы маем розныя варыянты, ну, па-першае, што прадстаўлены павінны быць усе, па-другое, якім чынам там ідзе гэтая агітацыя, галасаванне, там адміністрацыйны ресурс, грэчкавы ресурс, ці яшчэ які-нибудь, это одно, але мы знаходзімся за мяжой, і ў дадзеным выпадку размова ідзе не тое, што прыйдуць людзі з іншым меркаваннем, а размова ідзе пра бяспеку, што прыйдуць людзі адмыслова накіраваныя туды спецслужбамі. І вот тут вот што рабіць? Вот каментар юрысткі, як любіць гаварыць у нас, які? А юрысты зазвычай не вырашаюць, юрысты падсвечваюць рызыкі, а ўжо вырашае decision maker, так? То бок сама каардынацыйная рада. Каардынацыйная рада павінна сама для сябе адкрэсліць, што для яе важна. І тут бяспека, яна ж не толькі сутыкаецца з тым, што вы добра апісалі, так? Менавіта з тым, што могуць мець доступ, хаця я не ведаю, што там на сённяшні момант ёсць такога тайнага, можа, акрамя удзелу у прадстаўленні інтарэсаў каардынацыйнай рады, то бок, умоўна кажучы, перагавораў, так, гэта, конечно, не будзе окей, тым больш, што ёсць гісторыі, якія ў нас усіх на слуху, якія не дадаюць таксама такога добрага ўражання, так, у патэнцыйных партнёраў з пункту гледжання рэпутацыі каардынацыйнай рады, але пытанне ж яшчэ таксама ў бяспецы выбарцаў, так? Бо калі мы заклікаем да выбараў і кіруем гэты месседж для ўсіх беларусаў, так, ну то мы, конечно ж, павінны таксама камунікаваць аб тым і разумеем тое, што удзельніцтва ў выбарах у Беларусі гэта патэнцыйная крымінальная адказнасць у Беларусі. І цікава, напрыклад, паглядзець, колькі сапраўды людзей удзельні, бо гэта натуральны чыннік. Я не кажу пра то, што каардынацыйная рада ў гэтым вінавата. Гэта проста факты, у якіх мы маем вось мы функцыянуем, так, бо па сутнасці уся палітычная дзейнасць ці грамадская дзейнасць, яна існуе ў даволі цікавых, нетыповых умовах, і заўжды павінен быць гэты дысклеймер, так, нават калі мы хочам будаваць там парламент і так далей, то ўсё ж такі мы яго не будуем у, як вы кажаце, слушна, Зміцер, у ідэальных умовах, так, гэтыя умовы не ідэальныя, але пытанне, як мы гэта бачым і што сапраўды можа рэалізаваць каардынацыйная рада. Я, шчыра кажучы, вось гэта маё прыватнае меркаванне, больш бачу на сёння менавіта каардынацыйную раду больш як прадстаўнічы орган менавіта беларусаў за мяжой. Я не ведаю, якая колькасць людзей прагаласавала з Беларусі за сённяшні, напрыклад, склад каардынацыйнай рады, але проста мяркую, што гэта ўсё ж такі вельмі невялікі адсотак, калі ўвогуле, магчыма, нават нулявы. Мы пра гэта не ведаем. Магчыма, ведаюць тыя, хто апрацоўваў нейкія там платформы, а магчыма, яны не маюць гэтай інфармацыі, таму што гэтыя звесткі могуць проста не збірацца, калі так, напрыклад, бяспека, для бяспекі. Вось. І калі так, калі сапраўды галасуюць у каардынацыйную раду беларусы, якія знаходзяцца за мяжой, то таксама гэта пытанне, то каго прадстаўляе каардынацыйная рада, так, ці яе мандат сапраўды павінен быць звязаны з Беларусю, ці ўсё ж такі бяспечна, напрыклад, з пункту гледжання бяспекі, рэальнага функцыяналу і так далей, гэта павінен быць орган, які фокусуецца менавіта на
менавіта цяпер модна казаць вырашэнне пытання ў беларусаў за мяжой. Можа не толькі вырашэнне пытанняў, гэта можа быць нават нейкае будаванне супольнасці, таксама гэта можа быць таксама роллю каардынацыйнай рады, гэта можа быць таксама роллю падрыхтоўку да будучыні, як таксама модна цяпер казаць, так, але з улікам таго, што гэта падрыхтоўка вядзецца не з беларусамі ўнутры краіны, не з улікамі голасу, меркавання, але бо па сутнасці няма на сённяшні момант ніводнага ўдзельніка ў каардынацыйнай радзе, які б мог жыць у Беларусі, так, гэта натуральнае абмежаванне. Таму у нас няма дастаткова галасоў, актыўных галасоў у каардынацыйнай радзе, якія маглі прадстаўляць сапраўды інтарэсы беларусаў унутры Беларусі. Таму можа гэта пытанне насамрэч, які функцыянал і якая будучыня каардынацыйнай рады, няма нічога дрэннага ў тым, каб менавіта казаць, што з меркавання ў бяспекі гэты функцыянал з некаторага боку ён абмежаваны, але гэта не пазначае нейкую меншую ролю каардынацыйнай рады ў грамадстве, так мне здаецца, вось. Ну так, с аднаго боку можна, конечно, не один раз мы чулі гэтыя словы ад прадстаўнікоў каардынацыйнай рады, что мы тут нічым сакрэтным не займаемся, у нас сакрэтных дакументаў няма, нам хаваць няма чаго. Ну і ўсе как бы чальцы каардынацыйнай рады таксама вядомыя, это ж не то, что там хтосьці інкогніта, а тут яго могуць сліць ГБ там ці яшчэ што-небудзь. Але з іншага боку, как бы мала, конечно, прыемнага, калі нейкія наратывы ад імя абраннікаў народных будзе закидывать адмыслова прасунуты как бы кантынгент, назовем гэта так. З другога боку, мы ж ведаем, што працуюць дэлегаты каардынацыйнай рады ў ПАСЕ, там у іншых структурах, і как бы вот не вельмі хочется, каб хто будзе сустракацца з сеймам ці з сенатам, так? А я нават скажу больш, ну калі так глядзець юрыдычна, не хочацца, як гэта кажуць, падказваць, бо заўжды кажам, не будзем падказваць, але тут ужо пайшоў працэс, так? Ну юрыдычна, калі, як вы кажаце, Зміцер, сабраць роту, так, умоўна кажучы, то можна сабе прадставіць сітуацыю, якую большыня будзе увогуле не за дэмакратычна накіраванымі беларусамі, і што тады бальшыня вырашае, умоўна кажучы, хто накіроўвае якіх прадстаўнікоў, якія камісіі і так далей. І можа здарыцца, што, умоўна кажучы, мы чулі пра рэйдерскія захопы нейкіх арганізацый, так, то каб не здарыўся рэйдерскі захоп каардынацыйнай рады, што можа і было б добрым загалоўкам на СММ выпуск, так, але такое магчыма. І што тады, так, і ці можна потым выйсці і казаць, што выбары былі недзейснымі? Ну как бы нет, таму што як бы для таго, каб спраўджаць, ці выбары былі дзейснымі ці не, гэта працэдура, і працэдуру акрэслівае сама каардынацыйная рада, так, і ўжо выбары пайшлі менавіта, так. Ну і вось пытанне, мне цікава, калі будуць прадстаўнікі як бы каардынацыйнай рады, як яны на гэта глядзяць, ці яны дапускаюць, напрыклад, тое пытанне, якое я б задала, вось, напрыклад, у выніку, калі б здарыўся б, напрыклад, рэйдерскі захоп, так, вось менавіта каардынацыйнай рады, што далей, так? Я юрыдычна, шчыра кажучы, не бачу магчымасці, напрыклад, перадусім, у нас нет суда, каб ці іншага органа, які б мог сцвердзіць, што выбары былі недзейснымі. Па-другое, ну, з пункту гледжання юрыдычнай логікі, як вы часам пытаецеся мяне, Зміцера, пра юрыдычнае меркаванне, но мусяць быць парушэнні менавіта працэдуры, ці не нейкія падробы дакументаў, whatever, так? Но калі гэта проста, умоўна кажучы, сабралі не 6 тысячаў, так, ці наадварот, там сабралі там 10 тысячаў, напрыклад, галасоў, а за дэмакратычна настроеных беларусаў прагаласавала, умоўна кажучы, гэтых 6, так, і іх менш менавіта прадстаўнікоў, ну то нельга прызнаць гэтыя выбары недзейснымі, так? Ці можна не зарэгістраваць гэтых людзей, но як бы не, калі яны спраўджаюць менавіта гэтыя крытэрыі, якія менавіта абраныя самой каардынацыйнай рады. Вось, таму я б, напрыклад, была б вельмі цікава, каб пачуць вось гэтае меркаванне, што будзе рабіць каардынацыйная рада, калі. Ці гэта можна забяспечыць юрыдычна? Канешне. Ці гэта паўплывае тады на функцыянал рады? Ну я не бачу такіх юрыдычных механізмаў, якія б не
не ўплывалі на функцыянал і бачанне палітычнай рады, бо нельга абмежаваць камусьці права голаса, а потым казаць, што мы прадстаўляем інтарэсы ўсіх беларусаў. Вось. Дзякуй вялікі. Я зраблю тут невялічкі анонс. На наступным тыдні у панядзелак 2 сакавіка у нас у эфіры будзе спікер каардынацыйнай рады Артём Брухан, і я думаю, мы абмяркуем з ім гэтае пытанне, таму што яно сапраўды вельмі актуальнае. Адкажу на такі закід з боку гледача пад нікам Максім, які піша: атака на пашпарт і каардынацыйную раду, вы ў які бок ваюеце? Я б сказаў, глядач пад нікам Максім, вы якім бокам слухаеце? Таму што мы, здаецца, наадварот перасцерагалі людзей ад розных непрыемнасцяў, як з пашпартам Новай Беларусі, калі казалі пра тое, што не трэба яго суваць куды ні попадзе, каб не патрапіць у непрыемную сітуацыю, атрымаць дома як сувенір і так дзе-небудзь так хваліцца, паказваючы там хоп, але не суваць яго ў акошка ў жонда там дзе-небудзь паказваючы, а пастаўце мне тут які-небудзь адзнаку. Ну і тое ж самае каардынацыйная рада, ўсё ж таки нікому не хочацца ні паўтора сітуацыі з Анжэлікай Мельнікавай, ні там паўтора сітуацыі там, калі раптам выяўляецца, што обана, а это-то оказывается агентурка і маргінезік там шчэміцца ў каардынацыйную раду і не толькі в яе. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Марыя Колесава-Гудзіліна ўжо ад нас адвалілася, але тым не менш яна працягвае быць удзельніцай нашай праграмы разам з Ганнай Маціеўскай, якая была да апошняй секунды разам з намі. Дзякуй вялікі, Ганна, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.